Вітаю! Нейкі час таму ў рэкамендацыях Ютуба мне трапіла вось гэтае відэа. Ну і я вырашыў узяць з яго ідэю і зрабіць нешта падобнае, толькі з сваім персанажам. Для гэтага відэа я вырашыў узяць дэмана ружовага. Яна па цяперашні момант не мала каноннай знешнасці, таму гэта было выдатнай магчымасцю выправіць гэтую праблему. У гэтым відэа я буду ствараць дэмана ружовага ў двух модах гача-клуба, у Gacha Life 2 і у звычайным Gacha Life. Самы першы варыянт гэтага персанажа я зрабіў у модзе Gacha Nebula. На жаль, відэа, дзе я рабіў якраз такі дэмана ружовага ў гэтым модзе, у мяне не захавалася, таму на экране будуць розныя спецпейнты. Я не ведаю, чаму так адбылося, але ўжо, на жаль, нічога не паробіш. Самай першай праблемай у стварэнні гэтага персанажа для мяне стаў пошук і падбор рэчэй. Я дагэтуль амаль не карыстаўся гэтым модам, таму пагана арыентаваўся ў ім, што рабіла працэс стварэння персанажа значна павольнейшай. Яшчэ, акрамя гэтага, мне было проста не вельмі зразумела, якія рэчы ўсё ж такі лепш падыходзіць абранаму персанажу. Таксама былі праблемы з падборам каляроў, а дакладней з выбарам адценкаў ружовага. Гэты персанаж вельмі любіць ружовы, і яна літаральна амаль уся ружовая. Мне было трэба неяк усё так зрабіць, каб персанаж не зліваўся ў адну вялікую пляму. І ў выніку, як мне здаецца, з калярамі ў мяне ўсё пагана атрымалася, бо ўсё акрамя аблічча неяк зліваецца паміж сабою. А так, калі казаць увогуле пра вынік маёй працы, то ён мне падабаецца. Аднак, мне здаецца, я ўсё ж такі прамахнуўся і не трапіў патрэбныя вайбы. Калі даваць адзнаку гэтай версіі персанажа, я б даў 8 з 10. Наступную версію дэмана ружовага я ўжо зрабіў у Gacha Life 2. Тут ужо было трохі прасцей, бо я зрабіў гэтага персанажа ў Gacha і мог арыентавацца на той варыянт, які ў мяне з'явіўся, а не толькі на стары скетч. Арыентаваўся я ў гэтай праграме значна лепш, бо дагэтуль адносна актыўна ёй карыставаўся. Аднак гэта мне дапамогло толькі з падбором валосся і стварэннем аблічча. З выбарам вопраткі ў мяне і ў гэты раз былі даволі вялікія праблемы. Яшчэ ў працэсе я забыў пра трэцяе вока, аднак усё ж такі я потым яго дадаў. Але гэта, здаецца, ўжо адбылося праз некалькі тыдняў. Увогуле, тая версія знешнасці, стварэння якой вы бачыце зараз на экране, была зменена трохі мной праз некалькі дзён ці тыдняў пасля сканчэння запісу стварэння гэтага персанажа ў Gacha Life 2. Яшчэ у мяне зноў былі праблемы з падбором каляроў. Здавалася, вось, нарэшце, вялікі выбар каляроў, але не, праблема засталася. Тут таксама, як і ў мінулы раз, усё акрамя аблічча неяк зліваецца. Цалкам, калі даваць адзнаку гэтаму варыянту персанажа, то я б даў 9 балаў з 10. Ён больш з усіх мне падабаецца. Ну, а перад тым, як перайсці да наступнай версіі дэмана ружовага, хачу нагадаць вам о існаванні майго тэлеграм-канала. У ім я часам пішу о персанажах, о свеце, у якім яны жывуць. Яшчэ часам выкладаю розныя мемы, якія потым выходзяць тут у выглядзе зборнікаў. Кідаю нейкія спойлеры або ідэі для відэа. Ну і акрамя гэтага пішу о сваём жыцці. Каму цікава, падпісвайцеся, а мы ідзем далей. Трэцяй праграмай, у якой я ствараў дэмана ружовага, стаў мод Gacha Redux. Гэта была, напэўна, самая важкая спроба стварыць гэтага персанажа. Нават пры умовах, калі у мяне ўжо былі больш-менш адэкватныя яе версіі ў іншых гачах, мне ўсё роўна было вельмі важка зрабіць яе ў гэтым модзе. Там амаль не было рэчэй, якія, на маю думку, бы ўпісваліся ў вайбы дэмана ружовага. Лягчэй усяго мне было стварыць ёй аблічча ў гэтым модзе. Над усім іншым я сядзеў значна больш. І яшчэ я зноў доўга абіраў каляры. Увогуле, вопратка і каляры – гэта была моя самая вялікая праблема ў стварэнні гэтага персанажа амаль ва ўсіх гачах. З калярамі ў мяне амаль не было праблем, толькі калі я апошні раз ствараў гэтага персанажа. Вось, дарэчы, што я атрымаў у выніку. Я бы ацаніў такі дызайн у 6-7 балаў з 10. Выглядае цікава, але не зусім тое, што трэба. Першапачаткова я нават і не планаваў рабіць дэмана ружовага ў Gacha Life. Увогуле, гэтую версію персанажа я зрабіў на 2 месяцы пазней за мінулыя. Без нейкай прычыны, проста таму, што магу. Нейкіх асаблівых праблем у мяне не было. Толькі вось не спадабалася, што перад мною быў выбар паміж трэцім вокам і носам. Ну, я абраў першае, трэцяе вока.
Ну, а цяпер давайце я трошкі вам раскажу аб гэтым персанажы. Упершыню яна з'явілася ў серыяле «Заброшаны остраў» трошкі менш, чым за 5 гадоў таму. Ужо не памятаю, называлась ли яна там ці не. Мне здаецца, што не, аднак толькі дзеля гэтага пераглядаць гэты серыял я не хачу. І калі яна там не называлася, гэта невялікая праблема, бо ўсё ж такі яна моцна ўплывала на сюжэт гэтага серыяла. Агулам сваю кананічную знешнасць яна якраз атрымала толькі зімой гэтага года, калі я пачаў рабіць гэтае відэа. А дагэтуль быў толькі адзін стары скетч. Нейкую адзнаку гэтай версіі Дамана Ружовага я даваць не буду, бо для мяне гэта проста нейкі мем. Чагосьці аб'ектыўнага я сказаць наконт гэтага дызайна не можу, бо ён неяк па-асабліваму мне падабаецца проста з-за таго, што ён у Gacha Life створаны. У каментарах можете напісаць, у якім модзе ці не модзе вам больш спадабаўся дызайн Дамана Ружовага. Вось асабіста мае самыя любыя гэта тыя, што створаны у Gacha Life 2 і звычайным Gacha Life. Ну, на гэтым усё. Калісьці яшчэ побачымся. Да что может случиться? Ну не слетит же твой Димочка в конце концов. Что?